Куды прыляцеў Лукашенко і што нагаварыў? Якія рэчы турбуюць яго паплечніцу Наталю Качанаву? І як трэба жартаваць у сённяшняй Беларусі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны дня. У Лукашэнкі сёння працоўная паездка па Магілёўшчыне. Прыляцеў ён, як звычайна, на верталёце. Паглядзеў палі, дарогі, гаспадарку і пасля заняўся прадказаннямі. На думку Лукашэнкі, у будучыні вясковае насельніцтва будзе жыць у аграгарадках і буйных вёсках. Таму вёскі, у якіх перспектыў няма, калі які бізнесмен і выратуе, то добра, але аграгарадкі – вось галоўнае. Але цікава, што зусім нядаўна Лукашенко казаў абсалютна іншае. У 20-м годзе ён заклікаў адраджаць закінутыя хутары і бесперспектыўныя вёскі. Цяпер жа, аказваецца, ужо не трэба. І Лукашенко нарэшце дазволіў вёскам ціха паміраць. Гэта і не дзіўна, бо людзей на сяле застаецца ўсё менш, а утрымаць там моладзь вельмі цяжка, калі не сказаць немагчыма. Па нядаўніх даных Белстата толькі за апошнія 2 гады насельніцтва вёсак скарацілася на 71 тысячу чалавек. І ўвогуле з 9 мільёнаў 200 тысяч беларусаў на сяле жыве толькі 22%, а гэта менш за 2 мільёны чалавек. Акрамя таго, Лукашенко прызнаў, што ў Беларусі маюцца пэўныя праблемы з якасцю і прывёў нават красамоўны прыклад. Сразу мне жалоба. А вот трактор на МТЗ взяли, своим ходом гнали туда, пригнали, неисправный. Ну хорошо, говорит, оперативно работает у нас аварийная эта служба по гарантии. На завтра приехали, шланг какой-то там что-то заменили. Это что, нормально? Поэтому качество или еще раз качество. И за это отвечать надо. И надо дернуть МТЗ. Они там засиделись. Поэтому разберись с ними тоже. Лукашенко нават заявіў, каб чыноўнікі рыхтаваліся. Маўляў, 24-й год будзе аб'яўлены годам якасці, а таксама пажаліўся на заможны народ, які не хоча плаціць. Знаете, у нас же народ такой. По 2-3 автомобиля некоторые имеют на семью. И считают, что для них тут все должно быть сделано. А когда мы говорим, ребята, ну, тот, кто любит кататься саночки, должен возить, то есть надо что-то заплатить. Ну, копейки же платят на ремонт этих дорог. Мы не можем определиться, или там на топливо это отнести, или еще куда-то. Ну, собираем какие-то крохи, платные дороги. Усиленно стараемся поддерживать качество этих дорог. Но люди платить не хотят за это, а хотят по хорошим дорогам разъезжать. Тым часам верную лукашэнкаўскую паплечніцу хвалююць шлюбы беларусаў, а дакладней узрост жаніхоў і нявест. Наталья Качанова, старшыня Савета Рэспублікі, занепакоілася гэтым пытаннем на чарговым пасяджэнні праўладнага саюза жанчын. Качанова заявіла, што сёння сярэдні ўзрост уступлення ў шлюб гэта 27 гадоў, і за гэта нельга не перажываць. Дык а што тады рабіць? А вось што. Цытата. «Сумесна з беларускай праваслаўнай царквой будзем праводзіць мерапрыемства па захаванні сямейных каштоўнасцяў». Што там за мерапрыемства да канца не зразумела, але чыноўніца дадала. Праблема таксама ў святкаванні Дня Святога Валентина. На яе думку, лепш бы святкавалі Дзень праваслаўных святых Пятра і Фявроніі. Таму Качанова дзеліцца планамі. Зноў цытата. «Мы вырашылі больш настойліва распавядаць пра традыцыйныя каштоўнасці, пачынаючы з дзіцячага дашкольнага ўзросту». Канец цытаты. Скандал адбыўся ў Гомелі. Там каля мемарыяла савецкім воінам-вызваліцелям з'явіўся мемарыял вагнераўцам. Да вядомага ў горадзе помніка з танкам нехта прынёс партрэты Прыгожына і Уткіна, загінулых кіраўнікоў наймітаў, а таксама і сімвал вагнераўцаў. Каля ўсяго гэта расклалі кветкі. Журналісты выдання «Флагшток» пазванілі мясцовым чыноўнікам. Абласны ідэолаг Фралоў паабяцаў, што калі акцыю не ўзгаднялі, то аўтараў самаробнага мемарыяла будзе шукаць міліцыя. Міліцыя, правда, сітуацыю пакуль ніяк не каментуе. Ну і згадаем аналагічны выпадак у Мінску. Там байцы ПВК Вагнера адкрыта прынеслі такія ж партрэты проста да вечнага агню на плошчы Перамогі ў цэнтры Мінска. Гэта абурыла нават лукашэнкаўскіх прапагандыстаў, але пра нейкае пакаранне тых наймітаў ніякіх звестак няма. Сумная іронія тут вось у чым. Помнік, куды прыносяць гэтыя партрэты, пастаўлены салдатам, якія вызвалялі Беларусь ад нацызма. Гаворка і пра сталічны помнік, і пра гомельскі. А кіраўнік наймітаў Дмітрый Уткін з пазыўным «Вагнер» быў адкрытым прыхільнікам нацысцкай ідэалогіі. У Беларусі усяго па 2
2 сцягі, 2 гербы, 2 мовы, а цяпер і 2 базы дармаедаў. Як заўважыў партал «Зеркала», гэтую другую базу чыноўнікі вядуць паралельна. Туды трапляюць беларусы, якія выехалі за мяжу больш чым на 30 дзён. Абнаўляецца база штомесяц. Даныя прадастаўляюць памежнікі. Выключэнне толькі для тых, хто выехаў на лячэнне альбо ў краіны Еўразійскага эканамічнага саюза, то бок у Расію, Казахстан, Кыргызстан і Арменію. Астатніх жа уносяць у базу, і іх чакае ўсё тое, што і іншых, каго ўлада лічыць дармаедамі. Гэта значыць, пакуль што камуналка па максімальных тарыфах, а з цягам часу, калі верыць чуткам, і адмова ў бясплатнай медыцыне. Перастаноўкі ў кіраўніцтве сілавікоў. Мікалаю Карпянкову, які камандуе ўнутранымі войскамі, прызначылі новага намесніка. Гэта Аляксандр Быкаў, спецназавец, які быў камандзірам спецыяльнага атраду хуткага рэагавання. Ён, дарэчы, з 2020 года пад санкцыямі Еўрасаюза. Афіцыйная прычына – удзел у рэпрэсіях, бо байцы Быкава, як і АМАП і іншыя спецпадраздзяленні, удзельнічалі ў разгонах і затрыманнях пратэстоўцаў. Генерал-маёр Ігар Бурмістраў, які быў намеснікам Карпянкова да Быкава, звольнены з вайсковай службы ў запас па ўзросце. Як трэба жартаваць у сённяшняй Беларусі, а так, каб падабалася сілавікам. Кампанія «Мегатоп» выклала відэа з барадатым мужчынам у жаночым адзенні. Гэта такая пародыя на серыял «Секс у вялікім горадзе». У відэа гучыць знакамітая музыка застаўкі. Вось толькі ад такой рэкламы прыгарэла ў сілавікоў. Блізкі да іх тэлеграм-канал заенчыў, што гэта прапаганда нетрадыцыйных каштоўнасцяў і прыгразіў, што пытаннем будзе займацца губазік. У выніку ролік знік з садсетак кампаніі. І тут адзначым, што, на нашу думку, ролік так сабе смешны, хутчэй безгустоўны, але ж адсутнасць густу не злачынства, і пра гэта варта памятаць. Пераблытаў. У Баранавічах муж і жонка заходзілі ў свой пад'езд, калі на іх раптам напаў незнаёмы чалавек. Спачатку ён ударыў па шыі жанчыну, а пасля пачаў збіваць і яе мужа. Той, праўда, справіўся з агрэсарам, скруціў яго і перадаў міліцыі. І аказалася, што атака была выпадковай. Нападнік заявіў, што проста пераблытаў. Маўляў, яму падалося, што гэта ідзе яго жонка з нейкім палюбоўнікам. Праўда, такая неўважлівасць можа абысціся вельмі дорага. На затрыманага завялі крымінальную справу за хуліганства, а гэта ад штрафа да 3 гадоў калоніі. Сёння Кент, а заўтра мент, а паслязаўтра па цябе прыйдуць сілавікі. 21-гадовы мінскі слесар выклаў у тык-ток відэа, дзе ён спачатку ў кашулі, а пасля ў міліцэйскай форме і падпісаў яго так: «Сёння Кент, а заўтра мент». Ну, а пасля па яго прыйшлі. Хлопца затрымалі і знялі ў пакаяльным відэа, якое залілі ў ягоны тык-ток аккаунт. Цяпер юнака чакае суд, бо за нашэнне формы, калі ты не вайсковец ці сілавік, існуе артыкул у адміністрацыйным кодексе. Караюць за такое штрафам да 20 базавых, гэта значыць да 740 рублёў. Падобна, што ў Беларусі памер усё ж мае значэнне. І да, мы якраз пра той памер, пра які вы падумалі. Учора стала вядома, што суд у Брэсце прызнаў экстрэмісцкім пост у адным з тэлеграм-чатаў. У гэтым пасце быў вось такі малюнак. Прычым гэта скрыншот з перадачы тэлеканала «Расія-1», які ў Беларусі цалкам дазволены. Што ў ім абурыла суддзю, можна толькі здагадвацца. 30 гадоў таму беларус намаляваў на плоце свайго дома дзяржаўны сцяг сваёй краіны, а цяпер яго за гэта пакаралі. Стала вядома пра суд над жыхаром аграгарадка Лучын, што ў Рагачоўскім раёне. Мужчыну абвінавацілі ў пікеце, а прычынай стаў чырвона-белы сцяг на яго плоце. На працэсе вясковец патлумачыў, што ён сам намаляваў гэты сцяг яшчэ 30 гадоў таму, бо тады чырвона-белы сцяг быў дзяржаўным. Раней праблем з гэтым ніколі не было, і час ад часу мужчына падфарбоўваў малюнак. Цяпер жа часы змяніліся. Суд прызнаў вяскоўца вінаватым і пакараў яго штрафам у 740 рублёў. У Польшчы затрымалі 2 беларусаў, якіх вінавацяць у сур'ёзных злачынствах. Схапілі іх ва Ўроцлаве, і паліцыя кажа, што мужчыны ўчынялі ўзброеныя рабаванні. Беларусы ўрываліся на аўтамыйкі, у прадуктовыя крамы і месцы грамадскага харчавання, каб узломваць касы з наяўнымі. Падчас аднаго з такіх набегаў яны пагражалі ахоўніку пісталетам. Усяго беларусам інкрымінуецца 5 даказаных фактаў крадзяжоў з узломам з выкарыстаннем зброі. Цяпер мужчыны знаходзяцца пад вартай.
А Белэнерга пахвалілася, што работнікі маюць навыкі аказання першай дапамогі і рэгулярна трэніруюцца іх аказваць. І ёсць нават адмысловыя спаборніцтвы. Як запэўнівае Белэнерга, калі раптам камусьці патрэбная экстранная дапамога, то работнік энергасістэм справіцца. Так што, калі на крык урача ніхто не адгукаецца, смела крычыце «энергетыка». Вось такія навіны пятніцы. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки, выказывайте свои заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў панядзелак.